Пытанне працаўладкавання жылля і маёмасці пенсійнага забеспячэння. Тое, з чым найчасцей прыходзяць жыхары вобласці на прыём да памочніка прэзідэнта Анатоля Маркевіча. Першы калектыўны зварот тычыўся пытання налічэння пенсій. Дарэчы, белыя плямы пенсійнага заканадаўства даволі часта ўзнімаюць многія жыхары вобласці. Па словах Анатоля Маркевіча, пытанне сёння патрабуе разгляду на самым высокім узроўні. Встречаясь с людьми в разных регионах, и не только Брестской области, я слышу от коллег такую же проблему и по другим областям. Да, люди обращаются. Обращаются те, кто отработал определенное время и имеет возможность уйти на льготную пенсию. И с этим связаны другие вопросы. Поэтому, да, на самом деле тема очень актуальная. Она имеет место быть. И на сегодняшний день все доводы и все проблемы, которые существуют, они обсуждаются на уровне администрации президента Республики Беларусь. И я думаю, что в определенное время, безусловно, будет найдено решение данного возникающего вопроса. Працаўладкаванне яшчэ адно з актуальных пытанняў. Шматдзетная маці з вёскі Махро Крысціна Чэшун паскардзілася, што ўжо на працягу 9 месяцаў не можа працаўладкавацца. Дома 3 маленьких детей. Ну, как маленьких, 2 в садике, старшая в школу пошла. И нигде не берут на работу. Слышат, что 3 детей, и все. Па словах кіраўніка мясцовага ўправлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне насельніцтва, жанчына сама не раз адмаўлялася ад прапанаваных вакансій. Каб усё ж станоўча вырашыць існуючую праблему, адразу ў час сустрэчы ёй зноў былі прапанаваны варыянты працаўладкавання, на адзін з якіх жанчына згадзілася. Почтальон. Есть вакансия? Да, есть вакансия. Вы готовы пойти работать, Кристина Валерьевна, почтальоном? Вас устроил ответ помощника президента? Ну, в данный момент меня пока хотя бы эта работа устроила. Потому что, когда не берут вообще никуда, хотя бы так. Жыхары вёскі Яечкавічы звярнуліся да памочніка прэзідэнта з некалькімі пытаннямі працаўладкавання і прыватызацыі, а дакладней правільнасці ацэначнага кошту калгасных некалі хат. Людзі былі не згодныя з высокім, на іх думку, коштам прыватызаваных дамоў. Анатоль Маркевіч загадаў разгледзець пытанне адразу на месцы з удзелам абласнога спецыяліста. Па заканчэнні прыёма памочнік прэзідэнта яшчэ раз звярнуў увагу прадстаўнікоў мясцовых органаў улады, больш уважліва падыходзіць да вырашэння пытанняў людзей. Нужно очень внимательно на стадии обсуждения и принятия решения увидеть, насколько данное решение оно соответствует всем нормам и правилам действующего законодательства. Потому что если только мы принимаем решение необдуманно порой, это ведет за собой очень много проблем. Усе звароты грамадзян Анатоль Маркевіч узяў на кантроль, па кожнаму людзі атрымаюць афіцыйны пісьмовы адказ. Тетяна Будгусаім, Людмила Сазна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».